Пахвалёны Езус Христус і святы Юзаф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Запрашаем вас, каб на працягу месяца сакавіка у 2026 годзе штодня захапляцца асобай святога Юзафа, якога бачыць будзем на адным з выбраных на даны дзень абразоў. Маецца на ўвазе цудоўныя абразы святого Юзафа або палотна, намаляваныя вядомымі мастакамі. Святы Юзаф, табе ахвяруем гэты час, прысвечаны твайму асабліваму ушанаванню, які перажываць будзем згодна з традыцыяй касцёла у месяцы сакавіку кожны дзень.